Вітаю, шановне спадарства. У студії працює Анастасія Русецкая. Починаємо об'єктив. Сьогодні у нашому виданні ви побачите. Мігранти атакують польську мяжу. У бок Польшчы кідаюць камяні, прадметы падобныя на шумовыя гранаты, якія, на шчасце, найчасцей не далятаюць да польскага боку. Перамовы ці санкцыі. Як Еўропа адкажа на міграцыйны крызіс? На вачах усёй Еўропы удакументаваны факт агрэсіі супраць усяго еўразвязу. Чаму хварэюць беларусы? Ёсць даследаванне. Государство всем видом действиями своими показывает, что ни жизнь человеческая, ни здоровье белоруса – это не высшая ценность. Супрацьстаянне мігрантаў з Блізкага ўсходу і польскіх службаў выйшла на новы ўзровень. Падчас атакі польскай мяжы пацярпелі 7 паліцэйскіх. Дваіх з іх, мужчыну і жанчыну, шпіталізавалі з траўмамі галавы. Тым часам частка мігрантаў з памежнага пераходу Брузгі адышла ў падрыхтаваны для іх транспартна-лагістычны цэнтр. Працягне тэму Ірына Дарафейчук. Пералом костак чэрапу ад удару каменем у галаву. Польскі паліцыянт сур'ёзна паранены падчас атакі мігрантаў на беларуска-польскай мяжы на пераходзе Брузгі-Кузніца. Агулам пацярпелі прынамсі 7 польскіх службоўцаў. Агулам у тым месцы застаецца каля 2000 замежнікаў, але найбольш агрэсіўная група са 100 асобаў. У бок Польшчы кідаюць камяні, прадметы падобныя на шумовыя гранаты, якія, на шчасце, найчасцей не далятаюць да польскага боку. Спробу прарваць ахову польскай мяжы мігранты з беларускага боку пачалі ў дзень каля 12 гадзіны. На відэа, што апублікавала Міністэрства абароны Польшчы, відаць, што за спінамі мігрантаў стаяць сілавікі, якія не даюць ім адысці ад мяжы. А паводле польскай памежнай службы беларускі бок забяспечыў мігрантаў спецсродкамі. Гэта могуць быць шумовыя гранаты. Не думаю, што з імі замежнікі прыехалі ў Беларусь. Імаверна, атрымалі іх ад беларускіх службаў. Беларускія службы прыглядаюцца да здарэння, але не рэагуюць. Беларускія сілавікі і непасрэдна спрыяюць штурму, сцвярджае польскі бок. Паводле тамтэйшага міністэрства абароны, на гэтых здымках агароджу, усталяваную польскімі памежнікамі, разбурае беларускі вайсковец. Сутыкненне на мяжы беларуская МЗС называе польскай правакацыяй. Дзяржаўны памежны камітэт заявіў пра расследаванне інцыдэнту не ў дачыненні мігрантаў, што разабралі на камяні плітку на памежным пераходзе, а супраць польскай паліцыі. Спыніць мігрантаў на беларуска-польскай мяжы ўдалося пасля таго, як польскія службоўцы выкарысталі слезатечны газ і вадамёт. Ночью нам сказали, что мы пойдем у Польшчу. Разбурили плот, белорусы за нас бурили. И мы побегли. Шмат бегали, а потом сховались у лесе. Уначы мы спім у лесе, у холадзе, у голадзе. Мы чакаем, каб Еўропа адкрыла нам шлях, але яны нікому не дазваляюць нам дапамагчы. Польшча не дазваляе нікому дапамагаць нам. Пасля няўдалай спробы частка мігрантаў усталявала намёты ля мяжы. Частка ж вярнулася ў стыхійны лагер на адлегласці каля кіламетра ад пераходу, дзе яны застаюцца ўжо больш за тыдзень. Паводле амбасады Іраку ў Расіі, каля 200 грамадзянаў Іраку, зразумеўшы, што Польшча не пусціць іх на сваю тэрыторыю, хочуць вярнуцца на радзіму. Яны чакаюць вяртання ў Менску. Эвакуацыйны рэйс мае адбыцца 18 лістапада. Ірына Дарафейчук, Белсат. Пасля размовы з Ангелаю Меркель у справе міграцыйнага крызісу Александр Лукашенко тэлефанаваў кіраўніку Крамля, якога ў Еўропе лічаць суарганізатарам гібрыднай атакі на беларуска-польскім памежжы. Масква перамовы вітае, як і краіны Захаду, але апошнія паслядоўна дзеюць у санкцыйнай палітыцы. Еўрапейцы пашырылі кола крытэраў для прыняцця чарговых захадаў. ЗША анансавалі чарговыя санкцыі супраць беларускага палітычнага рэжыму. Юлія Цяльпук. Александр Лукашенко правёў 50-хвілінную размову з Ангелаю Меркель, якая выконвае абавязкі канцлера Нямецчыны. Гэта першы кантакт з прадстаўніком заходняй дзяржавы пасля леташніх прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Германию и Меркель, поляки и весь Европейский Союз ввели в заблуждение, что гуманитарную помощь беженцы не получают, и причиной тому
Беларусь. Перад аднадумцамі Лукашенко крытыкаваў Польшчу, Літву і Латвію за фэйкі пра Беларусь і інтрыгаваў. Прадстаўніца еўразвязу атрымала ад яго прапанову, што да развязання крызісу на мяжы. Стэлефануюцца зноў. Прамовы распачаліся паводле двухбаковай зацікаўленасці, лічыць палітолог Кацярына Глот. Гэта праблема для ўсяго еўразвязу. Канешне, гэта па першую чаргу яны думаюць пра людзей, якія гінуць ад галечы, ад холаду, ад таго, што у іх няма ежы. І, канешне, еўразвязу трэба паказаць свае каштоўнасці. Па-другое, сітуацыя на мяжы пачала выходзіць з-пад кантролю Лукашэнкі, лічыць экспертка. Не ўсё кантралююць беларускія службы, што ёсць і прыватныя каналы, праз якія праходзяць мігранты. І, канешне, для Лукашэнкі гэта крызіс, які можа наадварот стаць якраз балючым месцам для яго самога. Бо мы ведаем, што грамадства ў Беларусі таксама незадаволеная. Еўропа не раз падкрэслівала, што прыняла б уцекачоў, не будь гэта плынь штучна створаную ў адказ на уведзеныя сёлета санкцыі еўразвязу супраць рэжыму Лукашэнкі. Мы готовы до того, что гибридная атака, организованная Беларусью со сгоды России, затягнется на долгие месяцы. И так само зимний период. Таму замест стварэння для мігрантаў гуманітарнага калідору ў Еўропу, на якім настойваюць Менск і Москва, Польшча рыхтуе інфраструктуру для пражывання і працы на мяжы ейных ахоўнікаў і стрымлівае спробы яе штурму. Хочу, чтобы все знали, мы-то здесь совершенно ни при чем. Напярэдадні адбылася таксама тэлефонная размова прэзідэнтаў России и Франции. Не понимать того, что они нарушают все мыслимые нормы международного гуманитарного права и других договоренностей мирового сообщества, они не могут. Еўразвяз гатовы даць гуманітарную дапамогу нелегальным мігрантам і вярнуць іх у краіны, з якіх прыбылі, заявіў вярхоўны прадстаўнік ЕС у вонкавых справах і палітыцы бяспекі Жозеп Бурэль. У ваўторак Рада Еўразвязу прымае генсакратара НАТО Йенса Стольтенберга. Польшча, Літва і Латвія звярталіся да альянсу напярэдадні ў справе распачацця кансультацыяў што да магчымай дапамогі ў абароне мяжы Еўразвязу. Мы вельмі уважліва сочым за гэтым і салідарныя з Польшчай і іншымі пацярпелымі саюзнікамі. Мы таксама гатовыя працягваць падтрыманне і цесна кансультавацца з зацікаўленымі саюзнікамі. На фоне паглыблення крызісу ЗША заявілі пра рыхтаванне чарговых санкцыяў супраць беларускага рэжыму. Амерыканскія санкцыі яны дзейнічаюць, што ты не можаш, напрыклад, праводзіць аперацыі ў далярах. Некаторыя санкцыі могуць дзейнічаць як другасныя. Гэта значыць, яны накладаюцца не толькі на тых, хто пад санкцыямі, але і патэнцыйна на тых, хто супрацоўнічае з тымі, хто пад санкцыямі. Таму нават калі ЗША увядуць санкцыі супраць тых жа фірмаў і людзей, на якіх наклалі санкцыі еўрапейцы, эфект павялічыцца ў 3-4 разы. Пра пашырэнне санкцыяў заявіў таксама еўразвяз. Калі раней іх уводзілі за парушэнне правоў чалавека ўнутры Беларусі, то цяпер і за пагрозу Еўропе ў выглядзе нелегальнай міграцыі. Прыхільнік санкцыяў, кіраўнік НАУ Павел Латушка сёння заявіў у Варшаве на прэсавай канферэнцыі для замежных медыяў. На вачах усёй Еўропы удакументаваны факт агрэсіі супраць усяго еўразвязу. Паводле народнага антыкрызіснага ўпраўлення Лукашенко імкнуўся да таго, каб прывесці да канфлікту, атакаў і штурму на мяжы. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларусаў масава выклікаюць у следчы камітэт. Вядома пра дзясяткі такіх выпадкаў у Менску, Горадні, Берасці і Магілёве. Падчас выкліку людзей праз тэлефон следчыя спасылаюцца на нейкую крымінальную справу за арганізацыю масавых беспарадкаў. Але, напрыклад, у Магілёве пасля выбараў прэзідэнта масавых беспарадкаў не было. Людзі, якія ўсё ж такі схадзілі на размову ў следчы камітэт, застаюцца пад падпіскаю аб нераскрыцці. І таму падрабязнасцяў справы паведаміць не могуць. Тыя ж, хто толькі атрымаў запрашэнне, кажуць, што следчыя спасылаліся на дзейнасць арганізацыі «Наш дом». А менавіта следчых цікавіць, ці дапамагала арганізацыя плаціць за паслугі адваката і чаму прадуктовыя наборы з інтэрнэт-крамы «Перекрёстак», што атрымалі некаторыя беларусы, былі аплачаныя літоўскай карткай. Стала вядома прычына затрымання Паўла Белавуса, заснавальніка і былога ўладальніка крамы з нацыянальнай сімволікай «Сімбаль-бай». З папярэдняй інфармацыі вынікае, што Паўла вінавацяць у перасыланні праз Белпошту кнігі з Дмітра Лукашука «Беларуская нацыянальная ідэя», якую ў сакавіку прызналі экстрэмісткай.
Белавуса напярэдадні падманам выклікалі ў міліцыю, адкуль звезлі ў изолятор на Акрэсціна. Імаверна, Паўла чакае суд за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Павел Белавус – адзін з заснавальнікаў арт-сядзібы творчай прасторы, асноўная мэта якой было прасоўванне беларускай мовы і культуры сярод моладзі. У жодзінскай турме знялі каранцін для затрыманых за каментары ў справе Андрэя Зельцара. 1,5 месяца арыштаваным не перадавалі перадачаў, людзі сядзелі ў тым адзенні, у якім іх затрымалі, без сродкаў гігіены і цёплых рэчаў. Да вязняў не пускалі адвакатаў. Тым часам ад тых, хто вызваліўся з изолятару на Акрэсціна, стала вядома, як кіраўніцтва СІЗА адрэагавала на галадоўку жанчын з камеры нумар 15, якія дамагаліся, каб ім вярнулі адабраныя зубныя шчоткі і лекі. Адміністрацыя адрэагавала брутальна. У камеру залілі 2 вядры хлоркі, перакрылі доступ свежага паветра ў камеру, жанчын выводзілі на двор з мокрымі валасамі, сродкаў гігіены і лекаў не далі. Цяпер на 12 жанчын у камеры ёсць толькі 4 старыя зубныя шчоткі. Беларусь не зможа абмяняць у еўразвязе на рэальныя грошы 923 мільёны долараў, якія выдаткаваў Міжнародны валютны фонд на барацьбу з наступствамі каронавіруса. Гэта забяспечаць еўрапейскія банкі, абяцаў вярхоўны прадстаўнік Еўрапейскага звязу ў замежнай палітыцы і бяспецы Жузеп Борэль. Ці азначае гэта блакаванне грошай для рэжыму Лукашэнкі агулам, даведаўся Антон Каменскі. Мільёны долараў у СДР ад МВФ Беларусь не здолее абмяняць на рэальныя грошы ў цэнтрабанках еўразвязу, бо гэта парушае еўрапейскія санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Пра гэта прадстаўнік еўразвязу ў замежнай палітыцы і бяспецы Жузеп Борэль паінфармаваў Паўла Латушку. Мы продолжаем работу по полному блокированию для режима СДР счета Беларуси в Международном валютном фонде, из-за которого режим получил $1 миллиард США. И ожидаем аналогичного Европейскому Союзу подхода со стороны США. СДР – это не банкноты и золото, а специальные правы пазычання, створенные Международным валютным фондом у якости допомоги у борьбе с коронавирусом. Агульный их объем $650 миллиардов. Беларусь из этой суммы на борьбу с ковидом вылучили больше за $900 миллионов. Решение Международный валютный фонд принял летась у жнівні на фоне массовых протестов супраць фальсификации вынікаў прэзідэнцкіх выбараў. Дэмакратычныя лідары тады заклікалі скіраваць гэтыя сродкі для грамадзянскай супольнасці і не даваць да іх доступу Лукашэнку. Перавесці іх у рэальныя грошы краіна на чале з МВФ можа ў цэнтрабанку любой краіны. Закрыццё еўрапейскіх банкаў не азначае, што Беларусь не здолее канвертаваць СДР у грошы ў іншых краінах, лічыць Ярослаў Романчук. У беларускім золотавалютных резервах больш за $4 мільярды кэшу, больш за $3 мільярды золата, таму СДР-кі не маюць такой ж страшэнна важнай вагі, каб ніякім чынам паўплываць на паводзіны Лукашэнкі альбо казаць, што вось-вось уже абрынецца беларускі рубель. Эканаміст нагадвае, што нягледзячы на еўрапейскія санкцыі, беларускі экспарт у краіны еўразвязу сёлета ўзрос амаль удвая. Незважаючы на актывізацыю замежнага гандлю, флагманы беларускай эканомікі назапасілі рэкордную колькасць даўгоў – 162 мільярды 780 тысяч рублёў. Гэта больш як на 4 мільярды болей, чым спрагназаваны ў 2021 годзе ВУП Беларусі. Менавіта адсюль трэба чакаць непрыемнасці ад беларускай эканомікі, таму што колькасць дрэнных крэдытаў банкаў і дрэнных актываў у прадпрыемства будзе расці. Але гэта будзе, ведаеце, можа быць як снежны ком, як лавіна на пачатку 2022 года, калі рэальныя санкцыі пачнуць дзейнічаць, а не тыя, якія мы бачым сёння. Санкцыі еўразвязу пачнуць дзейнічаць ужо ў снежні. Пад іх трапілі калійная, нафтавая і тытунёвая прамысловасць Беларусі, а таксама банкаўскі сектар, чыноўнікі і сілавікі. Антон Каменскі, Белсат. У Беларусі цяпер няма паліва таннейшага за 2 рублі. Кошт на яго зноў падвысілі на 1 капейку. Цяпер літр 22-го бензіну каштуе 2 рублі. 95-й бензин и дизельное паліва 2 рублі 10 копеек. 98-й бензин 2 рублі 32 копейки. Белнафтахім патлумачыў падаражэнне ростам каціроўкі нафты на сусветным рынку і тым, што цэны на паліва сёлета павялічыліся на 15%. Напярэдадні стала вядома, што на беларускіх запраўках з'явіцца 101-шы бензін, выпрабаванне якога прайшлі на мазырскім нафтаперапрацоўчым заводзе.
Як ваше здароўе? Здавалася б, у часы пандэміі гэтае пытанне набывае асаблівае значэнне і вагу. Між тым, паводле айчынных і замежных медыкаў, са здароўем у беларусаў усё дрэнна не толькі праз каронавірус. Тэму працягне Валера Руселік. Беларусаў косіць не толькі каранавірус, але і наступствы далёка не ідэальнага ладу жыцця. Міністэрства аховы здароўя разам з Еўрапейскім рэгіянальным бюро Всесветнай арганізацыі здароўя апублікавалі вынікі маштабнага даследавання распаўсюджанасці фактараў рызыкі неінфекцыйных захворванняў STEPS-2020. Высновы, зробленыя даследнікамі, гавораць самыя за сябе. У Рэспубліцы Беларусь назіраецца высокая распаўсюджанасць фактараў рызыкі і, як вынік, высокі ўзровень захворвальнасці, інвалідызацыі і смяротнасці, выкліканых гэтымі хваробамі. Сёлета параўнальны аналіз упершыню зладзілі па рэгіёнах Беларусі, усе вобласці плюс асобна Менск. Гэткі падыход, акрамя агульных праблем са здароўем, у беларусаў выявіў і рэгіянальныя асаблівасці. Гэтак самыя дрэнныя зубы ў жыхароў Гомельшчыны. Раней за ўсіх пачынаюць паліць на Гарадзеншчыне, а на Берасейшчыне найменш ядуць садавіны і гародніны. Вести здоровый образ жизни – это не так уж дорого, как кажется. Но наш климат не позволяет нам круглый год есть овощи и фрукты, а покупать их постоянно в магазине действительно дорого, и проще купить менее полезную пищу. И, к сожалению, многим даже проще купить алкоголь, потому что он дешевый, доступный, и получить какую-то энергию из алкоголя, не тратить деньги на еду. Паводле лекаркі, многія беларусы сёння думаюць найперш пра тое, як выжыць, як зарабіць грошай і пракарміць сваю сям'ю, заплаціць па рахунках, і на нейкія дадатковыя выдаткі ўжо нічога не застаецца. К сожалению, белорусов здоровье не является той высшей ценностью, которым оно является у людей западного мира, и государство не стимулирует и всем видом действиями своими показывает, что ни жизнь человеческая, ни здоровье белоруса – это не высшая ценность. Канешне ж, даецца ў знакі і тая атмасфера гвалту і несправядлівасці, якая літаральна захлынула Беларусь з лета 2020-го, дадае палітык Вольга Кавалькова. Ці варта пры гэтым дзівіцца, што менавіта ў Менску сёння жывуць самыя дэпрэсіўныя беларусы, якія да таго ж і п'юць алкаголю ды паляць цыгарэтаў больш за ўсіх астатніх суграмадзянаў. У людзей сёння няма магчымасці ніякай камунікацыі адзін з адным, яны не могуць каментаваць, яны не могуць абменьвацца самі думкамі, яны сціраюць перапіску з людзьмі, які хоць неяк датычныя да палітычнага жыцця краіны, яны не могуць выйсці на вуліцу і падзяліцца сваім пратэсным настроем. Таму я думаю, што людзі шукаюць вось гэтую замену у такіх рэчах, як алкаголь. Яшчэ адным фактарам, які негатыўна ўплывае на здароўе беларусаў, заўважае лекарка Вольга Садоўская, гэта нізкая даступнасць медычнай дапамогі, як бы не запэўнівалі ў адваротным улады. По факту мы видим большие очереди, чтобы попасть к узкому специалисту. Сейчас мы видим огромную нехватку медицинских работников. Вот на сегодняшний день появились цифры 1700 в Минске, не хватает медицинских работников. Это говорит о том, что профилактические меры, которые предотвращают болезнь, не запаздывают, и заболевание уже фиксируется на той стадии, когда нужно какое-то лечение. Зрэшты, хоць у нечым наше здароўе ўсё-таки залежыць і ад нас саміх. Да прыкладу, фізічна актыўны адпачынак, які сёння ў Беларусі амаль у паловы жыхароў банальна адсутнічае. Валер Руселік, Белсат. Можна сказаць, што сённяшні штурм польскай мяжы мігрантамі стаў своеасаблівым адказам беларускага рэжыму на званок Ангелы Меркель. І як гэтую тэлефонную размову ацэньваюць нямецкія палітыкі. Пра гэта праз імгненне ў праграме «Размова». Сённяшні госць – гісторык з Нямецчыны Александр Фрыдман. Я ж з вамі развітваюся. У студыі працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.